Прывітанне. Мяне зовут Наста Захарэвіч. Я журналістка і пішу на розныя тэмы, у тым ліку пра беларускія пратэсты. І з-за гэтага я ў восені 2020-га была двойчы затрыманая, двойчы адміністрацыйна арыштаваная. Была свае 22 дні, здаецца, разам у розных ізалятарах, пасля чаго следчы камітэт стаў, скажам так, актыўнічаць у мой бок. І я з'ехала за мяжу дзеля сваёй бяспекі. І цяпер я ў Латвіі, прашу палітычнага прытулку і жыву ў лагеры ўцекачоў. Сяргей Фамін. За вакном задыхаецца вецер. За вакном задыхаецца вецер. Месяц мары ў пакой прынёс. Многа радасці ёсць на свеце, многа ёсць недарэчлівых слёз. Былі дні, я за працай вясёлай, нешта светлае ўдалі свістаў. Былі дні, я тугу і на золу, пражай тонкай на сэрца матаў. І ў пахучы званец касагораў я хадзіў за палі працаваць, і маю залатую махорку я цягнуў, нібы спеў, без канца. А цяпер вось, ці ўчора, ці сёння, сам сябе не магу я спазнаць. У светлай радасці ў сэрцы прадонне, у жыцці навальніцай вясна. Да канца развучыўся я хныкаць, сам я ў вочы ўбіваў асцё, а цяпер уздымным крыкам я вітаю другое жыццё. За сцяною гармонікам вецер нечуваную моц прынёс. Многа радасці ёсць на свеце, і дзіцячых, і смешных слёз.